Кніга лічбаў, раздзел 10. І казаў Господ Маісею гаворачы: зрабі сабе 2 трубы срэбраныя, чаканеныя, якімі зможаш склікаць сход, калі трэба будзе зняцца з лагера. І калі ты зайграеш на трубах, збярэцца да цябе ўся супольнасць ля дзвярэй палаткі сустрэчы. А калі зайграеш толькі ў адну, збяруцца да цябе князі і галовы грамады Ізраіля. А калі прагучыць больш працяглы гук, хай здымуцца з лагера першымі тыя, хто знаходзіцца на ўсходнім баку. А ў другую чаргу, у час гучання трубы, падобнага да выцця, хай звярнуць палаткі тыя, хто знаходзіцца на поўдні. І хай астатнія робяць такім жа чынам, калі трубы выццём клікаюць у дарогу. А на збіранні супольнасці хай будзе просты, а не працяглы трубны гук. Хай трубяць у трубы сыны Аарона, святары, і хай будзе гэта вам у пакаленнях вашых законам вечным. Калі будзеце ісці на вайну ў зямлі вашай, супраць ворага, які змагаецца супраць вас, працягла трубіце ў трубы. І гэта будзе ўспамін аб вас перад Господам Богам вашым, каб пазбеглі вы рук ворагаў вашых. Калі будзеце мець баляванне і святочныя дні і маладзікі, пры вашых ахвярах целаспалення і ахвярах прымірэння трубіце ў трубы, каб яны былі ўспамінам аб Господзе для вас. Я Господ Бог ваш. У другі год, у другі месяц, у 12-й дзень месяца узнялося воблака панад палаткай сведчання. І адправіліся сыны Ізраіля ў дарогу сваю з пустыні Сінай, і спынілася воблака ў пустыні Паран. І зняліся яны з лагера ў першы раз па загадзе Господа, дадзеным праз Маісея. Першым узняўся сцяг лагера сыноў Юды па іх дружынах, князем якіх быў Наасон, сын Амінадаба. А князем дружыны пакалення Ісахара быў Натанаэль, сын Суара. А князем дружыны пакалення Забулона быў Эліяб, сын Гелона. І была разабрана скінія, якую неслі па выхадзе сыны Герсона і Мерары. Адправіўся у дарогу сцяг лагера сыноў Рубена па сваіх дружынах, а над сваёй дружынай князем быў Элісур, сын Садэура. Над дружынай пакалення сыноў Сімеона князем быў Саламіэль, сын Сурысадая. А над дружынай пакалення сыноў Гада князем быў Эліясаф, сын Дэуэля. Рушылі ў дарогу і сыны Кагата, што неслі свяцілішча. Перад тым, як яны прыбылі, скінія была ўжо пастаўлена. Быў узняты сцяг лагера сыноў Эфраіма па сваіх дружынах, якіх князем быў Элісама, сын Аміюда. А над дружынай пакалення сыноў Манасы князем быў Гамаліэль, сын Падасура. А над дружынай пакалення сыноў Бенджаміна князем быў Абідан, сын Гедеона. Нарэшце быў узняты сцяг лагера сыноў Дана па сваіх дружынах, у войску князем якіх быў Ахіязер, сын Амісадая. А над дружынай пакалення сыноў Асера князем быў Пагіэль, сын Акрана. А над дружынай пакалення сыноў Нефталі князем быў Ахіра, сын Энана. Гэта парадак выхаду сыноў Ізраіля па дружынах сваіх, калі яны выходзілі. І сказаў Маісей Хабабу, сыну Рагуэля, мадыянца, свайму сваяку: адпраўляемся мы ў дарогу да месца, якое мае намер нам даць Господ. Ідзі з намі, і будзе табе добра з намі, бо Господ абяцаў добра Ізраілю. Той адказаў яму: не пайду я з табою, але вярнуся ў зямлю сваю, у якой я нарадзіўся. І сказаў Маісей: не пакідай нас, бо ты ведаеш, у якіх месцах пустыні павінны мы ставіць лагер, і будзь нашымі вачамі. А калі пойдзеш з намі, тое, што будзе найлепшым з багаццяў, якія дасць нам Господ, дадзім табе. Дык адправіліся яны ў дарогу на 3 дні з гары Господа.
І каўчэг запаведу Господавага ішоў наперадзе і на працягу 3 дзён выбіраючы месца для лагера. Таксама воблака Господава было над імі ў дзень, калі яны выходзілі. Калі ўздымаўся каўчэг, Маісей казаў: «Паўстань, Господі, і хай рассеюцца непрыяцелі твае, і хай уцякаюць ад аблічча твайго тыя, што ненавідзяць цябе». А калі ставіўся каўчэг, казаў: «Вярніся, Господі, да шматлікага войска ізраільскага».